Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Цудоўна, што вы сустракаеце гэтую летнюю раніцу разам з намі. Бо мы абяцаем, сумна сёння дакладна не будзе! Правильно! І пачаць праграму я прапаную з падарожжа. Ого, куды отправимся, Лесик? Давайте ў якое-небудзь прахалоднае месца, а то і сёння абяцалі спякотны дзянёк. Як скажаш, Кася. Тады паляцелі у Сахару. Разумнік, ты што, перагрэўся? Як можна назваць гарачую пустыню прахалоднай? Лесик, ты прапануеш паляцець у оазіс? У гэтых цэнтрах жыцця пасярод пустынь можна знайсці прахалоду. А вось і не. Але абяцаю, у падарожжы па Сахары вам дакладна не будзе спякотна. Добра, паверым табе, Лесік. Тады паляцелі. Лесік, а мы дакладна ў Сахары? Я б сказала, што ў гэтых пячорах зусім не горача. Уяві сабе, Кася, мы ў Тунісе, у вёсцы Матмата. Але чаму не адчуваем спёку? Бо ў пячоры ніколі не трапляе сонечнае святло, Кася. Бінга, Потап! Многія народы гарачых краін з даўніх часоў ратаваліся ад спёкі ў пячорах. Але гэтае жыллё мясцовыя жыхары, берберы, выдаўблі не ў схілах гор, а ў глыбінным пласце пустыні. Значыць, мы зараз знаходзімся пад зямлёй? Менавіта! Ну і ну, як жа будавалі гэтыя пячоры? Спачатку выкопвалі ў зямлі вялізны кратер, будучы унутраны двор. А потым па акружнасці варонкі прабівалі бакавыя гроты пакоі. Атрымліваўся падземны дом-калодзеж. Цікава, а з якога матэрыялу пабудаваны пячоры? З мяккага пясчаніка. Яго можна капаць уручную, але пры гэтым ён трымае зводы стагоддзямі. Што тут скажаш? Неверагодна! Берберы будуюць такія сховішчы больш за 1000 гадоў. Сёння гэтае пячорнае жыллё з'яўляецца галоўнай мясцовай славутасцю. Лесик, мне здаецца, што такія незвычайныя збудаванні я бачыў у кіно. Табе не здаецца, Потап. Вёска Матмата знакамітая тым, што тут здымалі легендарныя зорныя войны. Значыць, дом Люка Скайуокера на планеце Татуін? На самой справе падземны атэль, які прымае турыстаў. Ой, якія геніяльныя вынаходкі рабілі і працягваюць рабіць людзі. Лесік, я таксама хачу штосьці вынайсці. Можам падумаць. Не можам, а падумаем. Вольны час жа ёсць, канікулы. Зараз я прынясу паперу і алоўкі. На! Кася, пачакай, ты так захапілася будучым вынаходствам, што забылася на мультфільм. Ой, праўда. Дзякуй, што нагадаў, Потап. Значыць, вынаходствы пасля добраранка. А зараз давайте глядзець мультик. А зараз я хочу пазнаёміць вас з кімсьці вельмі цікавым. Пазнавальная раніца у нас атрымліваецца. Ну, да мы ж абяцалі, што сумна не будзе. Знаёмства гэта заўсёды цікава. І пачынаецца яно з загадкі. Арыгінальна прыдумана. Слухаем тебе уважліва, Кася. Да яліны да сасны доктар прыляцеў лясны. Кася, усе ведаюць правільны адказ. Гэта дзяцел. Правільна. Спадзяюся, усе ведаюць, чаму птушка лічыцца лясным доктарам. Калі не, слухайце уважліва нас з Лесікам. Мы і пра гэта раскажам і ўвогуле пазнаёмім вас з дзятламі бліжэй. Ой, сапраўды, гэты дзяцел чорны як смоль. Увесь акрамя чырвонай шапачкі. Таму яго і называюць чорным. Другая назва гэтай птушкі жаўна. Знешне яна не падобна на знаёмых нам дзятлаў. Яе нават можна пераблытаць з варонай. Сапраўды, выглядае чорны дзяцел даволі сціпла. Затое, як я ўжо гаварыў, ён вельмі працавіты будаўнік. І праўда, снег ідзе, а ён знай сабе тук-тук, ды тук-тук. Дарэчы, спадзяюся, усе памятаюць, што дзятлы ніколі не робяць дуплы ў здаровых дрэвах.
Толькі калі пад карой птушка пачуе тачыльшчыка ці іншых шкодных для дрэва насякомых, зверне на расліну увагу. Затое, калі чорны дзяцел выбраў дрэва, на ствале больш не застанецца ні адной казуркі. Хвойнае дрэва можа потым загаіць атуліны смалой і спакойна расці далей. Так што дзяцел сапраўдны лясны доктар, выратавальнік. Але не толькі гэтым жаўна дапамагае лесу. Ён пастаўшчык якаснага і надзейнага жылля. О, я ведаю, што ў пакінутых птушкамі старых дуплах селяцца вавёркі. А яшчэ кажаны, восы, шэршні. Ого-го! Колькі жадаючых атрымаць гатовыя кватэры. А махнаногі сыч, гэта невялікая сава, увогуле можа пасяліцца толькі ў дупле, якое зрабіў чорны дзяцел. Карысная птушка, нічога не скажаш. А яшчэ калі наблізіцца, даволі прыгожа. Дзюба такая магутная і вочы вельмі незвычайныя. У жаўны ёсць толькі адзін недахоп. Ну, які? Вельмі пранізлівы голас. Чорнага дзятла можна пачуць у лесе нават за некалькі кіламетраў. Ну, што зробіш? Музыкальнасць не яго канёк. Нічога, няхай спяваюць тыя пернатыя, якія не ўмеюць будаваць. Цудоўныя птушкі і цікавае знаёмства. Дзякуй, сябры. Гэта хто стукае? Не я. Ты, Касю? Да што вы? Гэта ж дзяцел. І ў яго да нас паведамленне. Якое? Вельмі важнае. Ён кажа, што ў дабраранку надышоў час глядзець мультфільм. Кася, ты вывучыла мову дзятлаў? А што? Аднаму табе быць разумнікам. Слова мультфільм я магу пазнаць на ўсіх мовах. Кася, ну ты і хітруха. Я не хітруха, я вынаходлівая. Лесік, уключай мульчик. А зараз чым зоймемся? Под зямлёй мы сёння ўжо пабывалі, у лесе таксама. Значыць, час зазірнуць у глыбіні марскія. Навошта? Каб пацікавіцца, хто жыве вось у такой найпрыгожай ракавінцы. Ого, сапраўды цікава. У каго ж такі дзівосны дом? Пагадзіцеся, імператарскі малюск і выглядаць павінен па-імператарску. Як жа інакш? Малюскі з роду мюрекс і праўда выглядаюць цудоўна. Вы толькі паглядзіце на іх раскошныя ракавіны, пакрытыя мноствам шыпоў. Я б хацеў знайсці такую на пляжы ў адпачынку. І не толькі ты, Потап. Мюрексаў шанавалі нават старажытныя імператары Візантыі, Рымскай імперыі і Фінікіі. Ого, яны што, збіралі калекцыю ракавін? Не, Кася. Прыкладна 3500 гадоў таму фінікійцы выявілі, што з малюска можна атрымаць жаўтаватую вадкасць, якая на паветры хутка становіцца насычана фіялетавай. А, раней з малюскаў рабілі фіялетавы фарбавальнік для манты? Менавіта! На той момант гэта быў адзіны спосаб стварыць устойлівы фіялетавы колер. Сапраўды, тады ж усе фарбавальнікі былі толькі прыродныя. Пазней фарбу для манты сталі вырабляць грэкі, а потым і рымляне з візантыйцамі. Яны і далі ёй сучасную назву – пурпур. А я ведаю, што раней пурпурнае адзенне было сімвалам улады і неверагоднага багацця. Што не дзіўна, бо для афарбоўкі ўсяго 1 кілаграма шэрсці патрабавалася больш за 30 000 малюскаў. Гэта было даражэй за цэлую вёску з зямлёй, людзьмі, палямі і статкамі. Ого, маглі б імператары і ў манты іншага колеру апранацца. Але ўсё вырашылася інакш. Імператараў не стала, разам з імі быў страчаны і сакрэт вытворчасці пурпуру. Ён аказаўся забытым больш чым на 500 гадоў. Вось і правільна, малюскі змаглі жыць спакойна. У 90-е гады мінулага стагоддзя хімікі сумесна з археолагамі змаглі ўзнавіць старажытны рэцэпт. Аднак колер, які атрымаўся, не ўразіў нікога, акрамя гісторыкаў. Лагічна. Сёння ёсць сотні таннейшых фарбаў, якія падарыла нам хімічная прамысловасць. А мюрексы няхай жывуць спакойна і ўпрыгожваюць свет. Лесік, дзякуй за дзівоснае і вельмі пазнавальнае падарожжа ў гісторыю пурпуру і імператарскіх малюскаў. А зараз
зараз я прапаную не менш цікавае падарожжа. Давайте адправімся ў мультыплікацыйную краіну. А зараз будем развітвацца. Але не сумуйте, добраранак заканчваецца, а цудоўны вольны летні дзянёк толькі пачынаецца. Правядзіце яго цікава. Карысна, паспяхова. А самае галоўнае весела! А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Хе-хе!